Москва ўсё мацней патрабуе ад Лукашэнкі далучыцца да вайны. Падвышэнне цэнаў на бензін і кантроль яго вывазу. Трагедыя на вадзе, небяспека для дзяцей і рэкорд ад Крыштиану Роналду. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў серады 24 чэрвеня на Белсаце. Пачынаем. Расія цісне на афіцыйны Менск, каб дамагчыся больш актыўнага ўдзелу Беларусі ў агрэсіі супраць Украіны. Пра закулісе перамоваў са спасылкаю на ўласных інсайдераў піша выданне Wall Street Journal. Паводле інфармацыі газеты «Патрабаванні Масквы» Лукашенко атрымлівае праз расійскага амбасадара Барыса Грызлова. Сярод іх выкарыстанне тэрыторыі Беларусі для нанясення удараў беспілотнікамі па Ўкраіне, пашырэнне лініі фронту і ацягванне ўкраінскіх войскаў. Альтэрнатываю можа быць нетрадыцыйная аперацыя супраць суседзяў па НАТО. У выпадку незгаворлівасці Лукашэнкі Крэмль пагражае спыніць ягонае фінансавае падтрыманне. Нягледзячы на тое, што на гэты момант прыкметаў рыхтавання беларускага войска да ўступлення ў вайну няма, такая магчымасць выглядае цалкам рэалістычнай, зазначаюць крыніцы выдання. На іх меркаванне гэта не абавязкова можа быць традыцыйны вайсковы напад. Разглядаюцца таксама аперацыі, скіраваныя на правяранне абароназдольнасці НАТО ці падтрымання Ўкраіны з боку саюзнікаў. Плюс 1 копейка. У Беларусі ад сёння чарговы раз падаражэла паліва. Пра падаражэнне канцэрн «Белнафтахім» паведаміў на фоне дэфіцыту бензіну ў Расіі, што ўзнік у выніку удараў украінскага войска па расійскай нафтавай інфраструктуры. Такім чынам, літр 92-го бензіну каштуе цяпер 2 рублі 58 копеек, 95-го 2 рублі 68 копеек, 98-го 2 рублі 90 копеек, дызельнага паліва 2 рублі 68 копеек. Папярэднія расцэнкі пратрымаліся больш за 2,5 месяцы. З канца сакавіка да пачатку красавіка цана паліва ў Беларусі вырасла адразу на 7 копеек. На фоне дэфіцыту бензіну ў Расіі зрабіліся больш жорсткімі правяранні на выездзе ў краіну-суседку з Беларусі. На мяжы пачалі вельмі пільна аглядаць багажнікі аўтаў і падлічваць літры запаснога паліва ў кіроўцаў. Асаблівая ўвага да каністраў, паведаміў тэлеграм-канал «Майдэм Тым». Паводле звестак магілёўскіх праваабаронцаў, чарговая хваля правяранняў пачалася ў минулыя выходныя. Паводле закону ў Беларусі ў металічных каністрах дазваляецца весці не больш за 100 літраў паліва. У Расіі гэты ліміт вышэйшы, да 240 літраў у каністрах аб'ёмам не больш за 60 літраў кожная. Аднак у пластыку правоз забаронены на агул. І расійскія аўтаматары пачалі масава скупляць у беларускіх памежных крамах жалезныя 20-літроўкі. Беларусы ж, якія едуць у Расію, актыўна абмяркоўваюць, ці няма дэфіцыту паліва на шляху да Масквы. У памежных чатах паведамляюць, што прынамсі на Смаленшчыне праблемаў няма. Аднак на АЗС чэргі па 5-7 аўтаў на калонку. З 25 чэрвеня ў Беларусі змяняюцца правілы правядзення бясплатнага ЭК. Цяпер дзяржава будзе фінансаваць 2 спробы штучнага апладнення замест адной. Скарыстацца імі могуць як замужнія жанчыны, так і тыя, хто не ў шлюбе. Пры гэтым самую працэдуру за кошт бюджэту цяпер будуць рабіць толькі ў адной медычнай установе, вынікае з пастановы Саўміну. Бясплатная ЭК пераносіцца выключна ў Менскі РНПЦ «Маці і дзіця». Рэгіянальныя ж камісіі ў адборы пацыентаў цалкам скасоўваюцца. Галоўныя умовы для атрымання 2 спробаў ЭК – медычныя паказанні і ўзрост жанчыны да 40 гадоў. Аднак, калі першае апладненне было паспяховым і скончылася нараджэннем дзіцяці, жанчына да дасягнення 49 гадоў мае права на другую бясплатную працэдуру. Хвілінная страта ўвагі летня абярнулася трагедыяй у Марынай горцы. Там з вакна 5-го паверху выпала аднагадовае дзіця. Як паведамляюць у следчым камітэце, хлопчык узростам год і 4 месяцы быў у пакоі разам з маці. Тая згубіла пільнасць літаральна на некалькі хвілінаў. Але гэтага хапіла, каб малы вылез з дзіцячага ложку на падваконне. Пасля падзення хлопчыка аператыўна даставілі ў шпіталь. Паводле інфармацыі медыкаў, цяпер ягонаму жыццю нічога не пагражае. Стан ацэньваюць як стабільны. Цёплае летняе надвор'е, ігнараванне правілаў бяспекі і ўжыванне алкаголю – фактары, што правакуюць рост трагічнай статыстыкі колькасці патанулых. Дадаюць працы ратаўнікам і школьныя канікулы. Падлеткі бавяць час каля вады і часта недаацэньваюць небяспеку. Для аднаго з падлеткаў у Магілёве такі адпачынак скончыўся трагічна. На Святым возеры ў абласным цэнтры вечарам аўторка загінуў хлопец 2011 года нараджэння. Папярэдне ён бавіў час з сябрамі, аднак тыя згубілі яго з поля зроку. Ратаўнікі знайшлі цела падлетка на глыбіні 3 метраў за 30 метраў ад берагу.
Медычная брыгада спрабавала рэанімаваць хлопца, але безвынікова. Літаральна ў гэты ж час на тым жа вадаёме ратавальнікам удалося перадухіліць яшчэ адну трагедыю. Дзве дзяўчынкі 2010 і 2017 гадоў нараджэння паплылі за надзіманым кругам, які зносіла плыню, і не разлічылі свае сілы. Ратавальнікі дасталі дзяўчат з вады і правялі прафілактычную размову. Звесткі ад суседзяў ці ветклінік яшчэ не падстава для налічэння падатку на хатняга гадаванца. Пра гэта запэўнілі ў Міністэрстве падаткаў і збораў. Ды зняпраўдзілі інфармацыю пра павышэнне тарыфаў для гаспадароў сабак так званых байцоўскіх пародаў. У ведомстве заявілі, што для налічэння такога падатку спатрэбіцца дакументальна даказаны факт валодання жывёлінай. Хаця раней у сталічнай жыллёва-камунальнай гаспадарцы неаднаразова абяцалі знаходзіць неплацежнікаў падатку менавіта з дапамогай інфармацыі ад, так бы мовіць, неабыякавых суседзяў ці з адмысловых установаў. Таксама ў міністэрстве адзначылі, што ў Беларусі няма спісу патэнцыйна небяспечных пародаў, а таму для такіх сабак не дзее падвышаная стаўка падатку. Прытым, што на сайце падатковай яна ёсць – 67 рублёў. Стандартная ж выплата за сабаку складае 14 рублёў за квартал. У Менску яна ніжэйшая – 11 рублёў і 10 капеек. Купальскае вогнішча ў дукорскім маёнтку сёлета не будзе. Пад Менскам раптоўна адмянілі папулярнае этнасвята, якое мелася прайсці ўжо ў гэтую нядзелю 28 чэрвеня. Арганізатары не агучваюць прычыны такой пастановы. Вярнуць грошы за квіткі наведнікам прапануюць самастойна праз інтэрнэт-сервісы. Пры гэтым сам дукорскі маёнтак застаецца адкрытым для звычайных прагулак. У канцы траўня музейны комплекс у Дукоры стаўся сумна вядомым у соцсетках. Адна з наведніц паскардзілася на жахлівыя ўмовы ўтрымання жывёлінаў у мясцовым заасадзе, пасля чаго туды прыйшлі з правяраннем прадстаўнікі некалькіх кантрольных органаў. А цяпер даведаемся пра навіны з мундыялю. Крыштиану Роналду адказаў Ліянелю Мессі чарговым бамбардзірскім рэкордам. Пасля ўчорашняга дублю ў вароты зборнай Узбекістану партугалец стаўся першым у гісторыі гульцом, якому ўдалося адзначыцца дакладным стрэлам на 6 чэмпіянатах свету. Акрамя таго, 41-гадовы Роналду стаўся самым выніковым сярод партугальцаў на мундыялях, абышоўшы легендарнага Эўсебіо. Сам жа матч з Узбекістанам быў для зборнай Партугаліі лёгкаю прагулкай. Акрамя дублю Роналду, у браму азіятаў залецелі яшчэ 3 безадказныя галы. У іншых матчах дня адны з фаварытаў турніру зборная Англіі так і не здолела падабраць ключы да брамы каманды Ганы 0-0. Зборная Харватыі была мацнейшую за Панаму 1-0. Таксама мінімальнай перамогаю завяршыўся матч Калумбіі супраць Дэмакратычнай Рэспублікі Конга. Сённяшнім вечарам на мундыяле пачнецца апошні трэці тур групавога этапу. Пройдзе адразу 6 матчаў. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».